Мяне завуць Цярэшченка Станіслаў. Я жыву ў вёсцы Славенне Шклоўскага раёну. Я вучуся ў 8 класе Забродскай сярэдняй школы Шклоўскага раёну Магілёўскай вобласці. Я прачытаю вам верш Рыгора Барадуліна «Трэба дома бываць часцей». Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем, каб душою ты стаў чысцей, каб не страціў святое штосьці. Не забыць, як падвялы аер на памытай падлозе пахне, як у студню цыбаты асвер запускае руку да пахі. Не забыць сцежкі той, што цябе на дарогу водзіла з дому, што ў хаце там быў рубель у цане і па курсу старому. Не забыць, як марозам злым лямка пальцы пячэ балюча, і адкуль на стале тваім бохань свежага хлеба пахучы. Помніць свой іржышчы цень, не забыць, як завуць суседа, не забыць, як пяе пад дзень за вясёлым сталом бяседа. Трэба дома бываць часцей, трэба дома бываць не госцем, каб душою ты стаў чысцей і не страціў святое штосьці. Дзякуй за увагу.